У Гомеля адбылася рэгіянальная канферэнцыя ў галіне інфарматызацыі про IT. Яна была арганізавана сумесна абласным цэнтрам тэхнічнай творчасці дзяцей і моладзі і дзяржаўным тэхнічным універсітэтам імя Сухога. Удзел у канферэнцыі прынялі больш як 100 школьнікаў з розных раёнаў вобласці. Арганізатары імкнуліся пазнаёміць іх з асноўнымі тэндэнцыямі і перспектывамі развіцця IT-сферы, а таксама з найбольш запатрабаванымі прафесіямі ў гэтай галіне. Найбольшую цікавасць у падлетку выклікалі секцыі 3D-мадэлявання і робататэхнікі. Тут юныя ўдзельнікі канферэнцыі пазнаёміліся з разумнымі IT-праектамі, які умеюць рухацца, лётаць і нават страляць шарыкамі. У дзяцей непадзельны інтарэс вызывае, то есть самая асобна мужская часть населення, то есть оно двигается, оно стреляет, оно, я рассказывал тут, кота мы гонять может робот это или нет. Можно сделать, что он будет за котом гоняться. Данные конструкторы развивают очень сильно мышление у ребят. То есть, собрав базовые модели, научившись управлять ими, научившись выстраивать алгоритмы, дальше уже они начинают продумывать, что с ними можно дальше делать, плюс начинают уже комбинировать. То есть, уже выходят за рамки одного набора, мы соединяем несколько наборов, получаются новые модели роботов. Такая масштабная конференция у галіне информатизации для школьников Гомельщины организована упершыню. Меж тым, у ГДТУ імя Сухога подобные тематичные занятки не редкость. Зараз тут дзейнічае IT-акадэмія, якая дазваляе школьнікам спасцігаць асновы 3D-мадэлявання, робататэхнікі і іншых напрамкаў у сферы інфармацыйных тэхналогій.